Такім чынам, мы беларусы. І гэта цудоўна. Гісторыя нашай краіны слаўная і багатая, і мы абавязкова з ёю пазнаёмімся. А спачатку давайте падумаем, а навошта ведаць сваю гісторыю? І што такое ўвогуле гісторыя? Калі вас папрасіць расказаць гісторыю, як вы гэта зробіце? Відаць, пачнеце з герояў, а расповед будзе пра нейкую справу, якую яны зрабілі. Дык вось, гісторыя – гэта і ёсць паводзіны героя ў абставінах. Але цяжка апісаць адной гісторыяй жыццё ўсіх нас, праўда? Таму прынята лічыць гісторыяй повязь фактаў на стужцы часу, ад даўніх часоў і да нядаўніх, на адной акрэсленай прасторы. І мы з вамі будзем размаўляць пра герояў нашай беларускай зямлі. А ці мы з вамі частка гісторыі? Вось вам заданне. Азірніцеся вакол і знайдзіце ў пакоі цягам адной хвіліны рэч, якую можна назваць гістарычнай. Вазьміце яе ў рукі, разгледзьце. Чаму гэтая рэч гістарычная? А якія рэчы на ілюстрацыі падаюцца вам гістарычнымі? Абгрунтуйце адказ. Здаецца, гісторыя бліжэй, чым мы думаем. А мы яе частка. Гісторыя пачынаецца з дому, з сям'і. Потым нас яднае горад, месца, дзе мы нарадзіліся, ды краіна, у якой ляжыць наш горад. Ці любіце вы фотаздымкі? Чаму? Бо гэта застыглы ў часе дакумент часу. Напэўна, кожны разглядаў здымкі бацькоў у іх дзяцінстве. Побач з іх бацькамі, вашымі бабулямі і дзядулямі. Чым яны адрозніваюцца ад вас? Што вы разглядалі на здымках? На што звярталі ўвагу? Прыгледзьцеся да здымку. Якія прыкметы вызначаюць на гэтым здымку час? Запомніце, кожны дакумент і кожная рэч, і нават мы самі, нашыя бацькі, дзяды – гэта гісторыя. Пісьменнік Уладзімір Арлоў казаў, што сапраўдны беларус павінен ведаць свой радавод да 5-га калена. Што такое калена? Гэта пакаленне. А што вы ведаеце пра дзядоў і бабуль? Што яны рабілі? Што важнага перажылі ў жыцці? Паспрабуйце па прыкладзе дрэва радаводу намаляваць і свой, пакідаючы вольныя месцы там, дзе не ведаем фактаў.